Вот ваша путевка. О, спасибо. Вас на сезон. Ну, ни пуха, ни пера. К черту. Для вопытнага веткаўскага паляўнічага Мікалая гэта ўжо 25-й вясновы сезон. Альт, пойдем на охоту. Як толькі з беларускіх палёў сыходзіць снег, кожны паляўнічы ведае, што хутка будзе сапраўднае гусінае нашэсце. Час даставаць стрэльбу, аб'яўлена паляванне. Ляцяць у асноўным да нас гусі шэрыя, белалобыя і гусь-гуменнік. Зімуюць яны ў краінах заходняй і цэнтральнай Еўропы, а таксама на ўзбярэжжах Чорнага мора. Очень большое количество гуся. Ну, просто и бывает, что вот он может, тысячами лететь, просто тысячами, понимаете? Что небо, допустим, смотришь, что горизонт утром, нет ни начала и конца. Прилетели? Да, прилетели, но основная масса еще прилетит. У Беларусі вясновы сезон палявання стартаваў 14 сакавіка. Дазваляецца адстрэльваць вадаплаўную дзіч. З 20 і 21 глухара, самцоў вальшнепа і качара. Зрэшты, у паляўнічага Мікалая спраў хапае на кожны сезон. Ну, весной гусь. Летом с мая месяца копытные трофейные косули, самцы. Осенью копытные трофейные олени и лось. Але паляванне працэс непрадказальны. За дзень можна падстрэліць да 10 асобін, а можна і не адной. Гусь птушка хітрая, нават пільная падрыхтоўка не заўсёды дае вынік. Охота, конечно, трудоемкая. От 20 до 40 профилей мы несем. Плюс оружие, плюс боеприпасы. И манки – это очень много. И мы несем туда это все на своих плечах. Не можешь предугадать, где этот гусь сядет. Это, он может сегодня здесь сесть, а на завтра прилетит 200-300 метров сесть от твоего скрадка, где ты выкопал. И ты просто будешь наблюдать, как он ходит по полям и ест, кормится. Нягледзячы на ўсе цяжкасці палявання, жадаючых легальна здабыць дзіч хапае. У беларускіх таварыстваў паляўнічых і рыбаловаў вясновы ажыятаж. Паляўнічыя масава разбіраюць путёўкі і закупляюць рыштункі. Но вы сегодня желаете? Да, очень много. В день человек 40 приходит. Такие вот ружья. Как называется? Номер 155. Есть двухстволки. Лось, косуля, олень. Все это на зайца. То есть на все. То есть дробовые патроны на пернатую пушную дичь. Почти у каждого охотника есть собака. Легавые и лайки, гончие тут под каждый сезон, грубо говоря, своя какая-то порода. Перыяд легальнага адстрэлу нядоўгі. Паляванне на гуся і качара працягнецца до 10 мая. Пры гэтым агульны тэрмін паляўнічага сезону не можа перавышаць 28 дзён, за выключэннем палявання на вальшнепа. Незаконная добыча диких животных влечет административную или уголовную ответственность, а также обязательное возмещение вреда, причиненного окружающей среде. К примеру, за одну незаконно добытую особь гуся придется возместить вред в размере 30 базовых величин. Рэгуляванае паляванне прыносіць карысць прыродзе, падтрымлівае баланс экасістэм, дапамагае ў барацьбе з хваробамі. Кантроль колькасці як птушак, так і капытных памяншае ўрон лясным і сельскагаспадарчым культурам. Ірына Драбушэўская, Александр Чернышевич, телерадиокомпания «Гомель».